Вас вітає інфармаційная служба телеканала МКТБ. Я Олеся Ушакова. У эфире новины час мясцовы и галоўнае сёння. Республиканский субботник пройдзе ў Беларусі 25 красавіка. Дом без насилия. У Беларусі праходзіць профилактичная акция. На тэрыторыі маладзечны асноўны этап стартаваў 20 красавіка. Нерухомасць – гэта галоўнае і асноўнае. У кожнай сям'і павінен быць свой дом або кватэра. Республиканский субботник пройдзе ў Беларусі 25 красавіка. Усе заробленыя ў гэты дзень сродкі будуць пералічаныя праз раённыя гарадскія выканкамы, у аблвыканкамы і мінскі гарвыканкам. У далейшым 50% пералічаных сродкаў застануцца ў распараджэнні аблвыканкамаў і мінскага гарвыканкама. Яны будуць накіраваны на падрыхтоўку дзіцячых лагераў да лета, добраўпарадкаванне населеных пунктаў, на аднаўленне гісторыка-культурных каштоўнасцяў, мемарыяльных комплексаў, месцаў баявой і воінскай славы часоў Вялікай айчыннай вайны. Нагадаем, 25 красавіка усе дзяржарганізацыі краіны на добраахвотнай аснове будуць праводзіць суботнік. Белпошта правядзе акцыю да святкавання 75-й гадавіны перамогі ў Вялікай айчыннай вайне, распавялі СМІ ў прэс-службе прадпрыемства. Беларусы, якія дасягнулі 75-гадовага ўзросту, змогуць бясплатна атрымаць наборы з 3 паштовых картак віншавальнай тэматыкі з адбіткамі спецыяльнага штэмпеля, які замяняе марку. Атрымаць іх да дня перамогі можна з 20 красавіка па 9 мая. Бясплатна адправіць паштоўкі на тэрыторыі краіны і павіншаваць сваіх родных і сяброў да 15 мая. Наборы з паштовымі карткамі выдаюцца пры прадастаўленні дакумента, які пацвярджае асобу. У Мінскай вобласці стартавала акцыя «Нізкі паклон вам, баявыя сяброўкі», ініцыяваная абласным выканаўчым камітэтам і буйным гандлёвым домам Мінска. Дзякуючы арганізатарам, 235 жанчын, удзельніц вайны, якія пражываюць ва ўсіх раёнах цэнтральнага рэгіёна, да красавіцкіх і майскіх святаў атрымаюць харчовыя наборы. Самае важнае для людзей, на долю якіх выпала выпрабаванне вайной, складаны час пасляваеннага будаўніцтва і доўгія гады упартай працы, часам не за грошы, а за ідэю, гэта недастаўленая па адрасе прадукты, а ўвага, клопат і цёплыя словы. Зламыснікі праніклі ў кватэру і забралі грошы. У міліцыю звярнулася жыхарка горада Маладзечна і паведаміла, што пакуль яе не было дома, невядомыя праніклі ў кватэры па вуліцы Вялікі гасцініц. Праваахоўнікі ўстанавілі, што злодзеі трапілі ў кватэру, зламаўшы кнопачны замок. Зламыснікі выкралі валюту. Аналагічнае правапарушэнне было здзейснена і ў адносінах 55-гадовага маладзечанца. Невядомыя раскідалі рэчы ў пошуках каштоўнасцей і забралі з сабой спіртныя напоі. Паводле слоў першага намесніка начальніка маладзечанскага РАУС, начальніка крымінальнай міліцыі Юрыя Кабакова, для здзяйснення крадзяжоў зламыснікі часта выбіраюць кватэры з так званымі кнопкавымі замкамі, пашкодзіць якія прасцей за іншыя. Перавагу злодзеі-дамушнікі аддаюць у асноўным ювелірным вырабам, грашовым сродкам, дарагой тэхніцы. Самы надзейны спосаб абараніць сябе і сваю маёмасць ад злачынных замахаў – абсталяваць кватэру металічнымі дзвярамі і паставіць пад ахову. Калі вы ўсё ж выявілі, што дзверы ўзламаныя, неадкладна звяртайцеся ў міліцыю на лінію 102. Пры гэтым не варта ўваходзіць унутр да прыезду супрацоўнікаў праваахоўных органаў, каб не сцерці сляды злачынцаў. Дом без насилия. У Беларусі праходзіць профілактычная акцыя. На тэрыторыі Маладзечна асноўны этап стартаваў 20 красавіка. На працягу акцыі прадстаўнікі зацікаўленых структур праінфармуюць грамадзян аб прававых нормах, відах дапамогі, якая аказваецца пацярпелым ад хатняга гвалту, працы тэлефонаў, гарачых ліній. Маладзечанскі РАУС пераканаўча просіць грамадзян, якія ведаюць, што ў той ці іншай сям'і склалася неспрыяльная абстаноўка, часта ўзнікаюць канфлікты, члены сям'і злоўжываюць спіртнымі напоямі, а дзеці знаходзяцца ў небяспечным становішчы, паведаміць па тэлефонах гарачай лініі, якія зараз на вашых экранах. Толькі актыўная жыццёвая пазіцыя ўсіх грамадзян можа папярэдзіць сямейныя трагедыі. Нерухомасць – гэта галоўнае і асноўнае. У кожнай сям'і павінен быць свой дом або кватэра. А кватэра ў Мінску – гэта не проста жыллё, а новыя перспектывы для жыцця, кар'еры і асобаснага росту. Чаму варта купляць жыллё ў сталіцы менавіта цяпер? Усё проста. Найбуйнейшы забудоўшчык краіны, які развівае адразу некалькі раёнаў сталіцы, абвясціў адразу некалькі акцый. А самае галоўнае, што адна акцыя не адмяняе дзеянні іншых. Акцыі сумуюцца, адпаведна сумуецца выгада. Агляд усіх акцый далей у рэпартажы.
Начать подбор жилья и его покупку лучше с сайта. Почему с сайта? Потому что если через него забронировать свое жилье и оформить сделку онлайн, экономия следующая. На квартире до 40 квадратных метров 4000 рублей, до 55 метров 7000, а на квартире более 55 метров 10 тысяч рублей. Работает это просто. Сайт застройщика понятен. Надо выбрать квартиру в комплексах Минск-Мир, Маяк Минска или Парк Челюскинцев. Там указаны их характеристики, размеры и приведены планировки. Можно выбрать этаж или на какую сторону будут выходить окна и забронировать. После этого с клиентом свяжется менеджер, который поможет решить все оставшиеся вопросы, в том числе, как купить. За свои деньги, в кредит или рассрочку. Потом вы получите документы по покупке квартиры на свой электронный адрес для ознакомления, а далее курьер доставит оригиналы на подпись по указанному вами адресу. Итак, это уже экономия до 10 тысяч рублей. Идем дальше и суммируем выгоды. Акция минус 10%. В квартале Северная Америка комплекса Минск-Мир акция продлена до 30 апреля. А в акции участвуют все дома квартала Северная Америка: Сан-Франциско, Квебек, Новый Орлеан, Нью-Йорк, Лос-Анджелес или Ванкувер. Квартиры от 28 до 76 квадратных метров, и на каждую квартиру минус 10% от цены на сайте. И неважно, как вы собрались приобретать жилье: за собственные деньги, партнерский кредит от Беларусьбанка или же в уникальную длительную рассрочку до 10 лет от застройщика. Тут, к слову, речь о современной недвижимости по передовым проектам. Свободная планировка, лобби вместо подъезда и скоростные лифты. Потолки не менее 2 метров 70 сантиметров. Застекленные лоджии, панорамные окна. Благоустроенные дворы без транзита машин. Здесь по соседству будут 2 станции строящейся линии метро. В квартале 2 школы с бассейнами, а в соседних кварталах детские сады. Во дворах площадки для спорта, игр и отдыха, а в шаговой доступности новый городской парк. А еще мини-рынок, поликлиники, торгово-развлекательный центр. Комплекс Минск-Мир признан самым масштабным проектом Европы, а строительство делового сердца комплекса международного финансового центра Минск Ворлд уже началось. И самая интересная акция. Нужен только паспорт, а первый взнос не нужен. Акция «Покупайте сейчас, платите потом». Не нужны справки и поручители, нет процентов и скрытых доплат. Стоимость квартиры разбивается на 120 ежемесячных платежей, которые вы внесете на протяжении 10 лет. Вы будете жить в своей квартире и постепенно за нее платить. Лучшая альтернатива арендному жилью в столице, когда ежемесячные платежи сопоставимы с ценами на съемные квартиры. Тут есть и еще варианты. Если у вас есть 30% от стоимости квартиры, которые вы готовы внести в качестве первоначального взноса, оформляйте рассрочку от застройщика без процентов и переплат в любом из минских комплексов. В комплексе Парк Челюскинцев рассрочка выдается на 4 года, в Маяке Минска на 5 лет, в комплексе Минск-Мир на 10. Если первый взнос составит от 50%, то вы сможете купить квартиру еще дешевле, а в качестве бонуса платежные каникулы. Это 6 первых месяцев без ежемесячных платежей. За полгода можно успеть многое. Можно платить все это время за арендное жилье, пока строится своя квартира, а можно скопить на ремонт, ведь вам скоро предстоит въезжать в собственную квартиру. Дома сдаются четко по графику и даже досрочно. Только за последние недели 3 дома в разных комплексах были сданы гораздо раньше плана, чем, понятное дело, застройщик очень порадовал покупателей квартир. И снова к началу. Почему покупать надо сейчас, а не откладывать на потом? Совсем скоро таких предложений не будет. А на вторичном рынке покупать что-то в Минске обойдется куда дороже. Не нужно упускать возможность. Особенно, когда застройщик создал все условия, чтобы у вас была столичная квартира, да еще и в престижном районе. На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я на тыдзень. Не пераключайтеся. А я з вами развітваюся. Жадаю вам моцнага здароўя. До сустрэчы.